Ой-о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 й. Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Не чакал, что вы уже тут. Ой, пробачьте, але мне необходимо сховаться. Коли ласка, никому не говорите, что меня бачили. Добрий вечір, дівчинки і хлопчики. Цікаві справи. Топа я ще нема. Ми ж домовилися тут з ним зустрітися. Армал, ось так завсюди. Який ж наш Мішка неотказний. Не так. Я не отказный. Я ранее за тебя пришел. Армал, Топа, привітання. Салют. А що ти під столом робив? Вирішив у хованки погулять? Так треба було мене попередить. Да не збирався я гулять. А навіщо тоді ти під стол улез? Да я, ты мне, ёечки. Ой, зараз проговоруся, що ж робить, може води у рот набрать. Що ти там мармичеш? Рисечка, коли ласка, принеси мне воды. Армал, ти дренно себе відчуваєш? Ой, вельми дренно. Ой, оєчки, тримайся, сябр, зараз принесу. Чому я такий нещасний, Мішка? Ну навіщо я зустрів буслика? Армал, як ти, Топочка? Ось твоя вода. Дякую. Ну що, полегчало? Ой, оєчки, Топа, глитай воду. Фу, Рися, не чапляйся, коли ласка. Я вже думала, ти глитать розлучився. Ой, не разлучился. Я просто... Ой, Що просто? не-не-не-не-не, мне все ж лепей сховаться. Куди сховатися? От кого сховатися? От усіх. О, придумав. Топа, ти куди? Сябри, ви не ведаєте, що з нашим Мішком відбувається? Ах, это что за привид? Это кто тут жартує? Армал, послухай мене, жартовник. Не треба полохать мене і глядачов. Здимай ковдру, а то я тобі зараз... Ой, Рися, это я. Топа? Да что с тобой сёння? Ну, кажу тобі, мне треба сховаться. Так що я под ковдрой посяджу, а ти займайся своїми справами. Ой, нешта я хвалююся за Топу. Напевно, йому допомога потрібна. Ой-ой-ой. Добрый вечер, деточки мои любые кветочки. Армал, привітання, дядулечка. Як ви своєчасово? Ой, Рыся, чому ти така розхваляванова? І чому у нас тут на столі ковдра? Непорядок, треба прибрати. Не чапайте ковдру. Ой. Будь ласка, дядуля. Чому? Гэта не ковдра. А что это? Схованка Топы. Хочешь сказать, Рыся, что там сядить наш Мишка? Армал, ненавіта так. А навошта? И от кого он ховается? Ад усіх. Я нічого не розумію. Дядулечка, я і сама нічого не розумію. Ну-ну. Спочатку Топа під столом ховався, потім у мене води попросив. Зараз у вуголі накрився ковдрою. Сказав, що йому треба сховатися ад усіх. А ёечки, так справа не пойдзе. Топуш под ковдрой. Дыхать тяжко. Зараз будем разбираться. Оп. Ой, дядулечка, ой-ой-ой, что вы наробили? И тебе добрый вечер, Топа. Ой,
прывітанне. Ага. А зараз вярніце, калі ласка, коўдру назад. Не трэба схавацца. Маў, ну вось. Ой, Топачка, Ой-ой-ой. не хвалюйся. Калі штосьці табе пагражае, мы зможам цябе абараніць. Так. Толькі раскажы, што здарылася, Рмаў? Навошта табе хавацца? Ой-ой-ой, мне трэба захаваць тайну. Тайну? Чыю? Бусліка. А дзе яна? Як дзе? Ну? У мяне ў галаве. Ой, я абяцаў бусліку яе захаваць. Вось яно што. Гэтая тайна ў мяне ўжо на самым кончыку языка крутіцца. Яшчэ некалькі секунд і вылеціць. Дык ты вырашыў схавацца ад усіх, каб тайну захаваць? Ну так. Ой, трымайся, Топачка. Абяцаў захаваць тайну. Захоўвай. Ды не. Всё, я больш не магу. Буслік! Рмаў, Топа, чаго ты змоўк? Не хвалюйся, Рысячка. Я дапамог Топу не прагаварыцца. А ёечкі, і цяпер Топа не зможа вымавіць ні слоўца? Ой, ды зможа. Маё чараўніцтва датычыцца толькі тайны, якой буслік падзялюся з Топам. Дык вы, дзядуля, мяне зачаравалі? Ура, Топа загаварыў. Я табе, Топачка, дапамог захаваць тайну бусліка. І зараз яна не вылеціць? Ні ў якім разе. Ой, дзякуй вам, дзядулечка! А ты, Топа, у наступны раз, калі табе захочуць расказаць штосьці па сакрэце, адразу гавары, што тайны захоўваць не ўмееш. Ой, Рысечка, так і буду рабіць. А тое ні хованкі, ні вада не дапамагаюць. А калі вам, сябры, даверылі тайну, вы уяўляеце, што вас зачаравалі ось так вот. І калі вам захочацца расказаць яе камусьці, вы не зможаце вымавіць ні слова. Цікавы спосаб захоўваць тайны. Трэба будзе паспрабаваць. А я і спрабаваць не буду. Мне не трэба ніякіх тайн. А буслік? Рмаў, зноў збіраўся прагаварыцца, Топачка? Ну так, але нічога не атрымалася. Цікава, што ж за тайна ў бусліка? Калі захоча, сам буслік падзеліцца з табой, Рыся. Рмаў, дамовіліся. Вось і цудоўна. А зараз, мае кветачкі, самы час глядзець мультфільм. А зараз, дзетачкі мае любыя кветачкі, час рыхтавацца да адпачынку. Чысцім зубкі, мыем тварыкі і бяжым у ложачкі на мяккія падушачкі пад любімыя коўдрачкі. Добраноч! Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай,
машины ў гаражы. Ты таксама каля мамы, ціха, ціхі